Моя мечта с самого детства, но чтобы у меня родилась голубоглазая дочка, я, решила подумать заранее, изменила себе цвет глаз еще до ее рождения, чтобы, когда у меня перестроились мои ДНК, она родилась уже с голубыми глазами. Я не понимаю, почему многие об этом не додумались, Наступны крок гэта зрабіць татуіроўку з QR-кодам, каб яе дзеці нараджаліся са спасылкай на яе Instagram. Напэўна, для ўсякага чалавека, які скончыў прынамсі 10 класаў школы, будзе відавочна, што аперацыя, якая змяняе чалавечы фенатып, то бок вонкавы выгляд, не можа паўплываць на чалавечы генатып, то бок спадчынную інфармацыю, запісаную ў нуклеіных кіслях, якую мы перадаем нашым дзецям. Але ў гэтым прыкладзе мяне палохае не глухое невуцтва, а тое, што камусьці наогул прыйшла такая думка ў галаву, што спаліць пігмент у вачах лазерам – гэта добрая ідэя, усё дзеля прыгажосці. Сёння ў свеце робяць 3 тыпы аперацыяў па змене колеру вясёлкавай абалонкі вока, так званага ірысу. Першая – кератапігментацыя. Гэта увядзенне пігменту ў слаі празрыстай абалонкі вока, рагавіцы. Фактычна гэта татуяванне на вачах. Другі тып – лазерная дэпігментацыя. Гэта знішчэнне лазерам уласнага пігменту вясёлкавай абалонкі, ірысу. Ну і трэці падыход, самы жорсткі, гэта імплантацыя штучнага ірыса. Фактычна ў вока ўстаўляюць іншароднае цела. Гэта самы інвазіўны і самы небяспечны з пералічаных метадаў. Але ўсе з гэтых пералічаных працэдур маюць нейкія шалёныя рызыкі ускосных эфектаў, аж да страты зроку. Буйныя нацыянальныя аб'яднанні афтальмолігаў б'юць ва ўсе званы, але вось такія людзі працягваюць вандраваць у Турэччыну, каб ім літаральна спалілі вочы. Сярод іншых ускосных эфектаў – глаўкома, катаракта, хваравітая адчувальнасць да святла, ну і слепату мы ўжо назвалі. І гэтыя аперацыі амаль не рэгулююцца. Мне неймаверна складана зразумець людзей, якія пагаджаюцца на хірургію колеру вачэй, таму што гэта выглядае як жудасная дысмарфафобія. Але людзі працягваюць гэта рабіць у эпоху, калі існуюць каляровыя лінзы. Высновы не будзе.